Дзяржаўных службоўцаў валодаць у роўнай ступені вот тымі самымі дзвюма мовамі для выканання сваіх абавязкаў. Спаслаўся на танальнасць этой спадарыні, на тое, што я маю права карыстацца адной з дзвюх моваў. Што вы думаеце, я атрымаў адказ ад менскага вагоннага участка, ці як ён там называецца, што грамадзяне рэспублікі, у нас дзве дзяржаўныя мовы, таму грамадзяне Рэспублікі Беларусі маюць права карыстацца абедзвюма гэтымі мовамі. І вот спадарыня такая-то, касірка, яна і карысталася з вамі мовай па сваім выбары. Нічога падобнага. Дзве дзяржаўныя мовы азначаюць, што дзяржаўныя інстытуты, дзяржаўныя чыноўнікі, а чыгунка ў нас дзяржаўная, абавязаны выкарыстоўваць тую мову, якую скарыстоўвае кліент. Я выбіраю любую з гэтых дзвюх моваў, а яна мне, як дзяржаўны чыноўнік, роўненька абавязана і адказаць па-беларуску, і білет па-беларуску, калі на твоё пайшло, нават выпісаць. Яшчэ не. Ну, куча клопатаў, але я думаю, што да гэтага дойдзе. Бо адказ бязглузды, юрыдычна непісьменны, прэцэдэнтны, у сэнсе яго трэба разабраць і разграміць для таго, каб ніхто ніколі больш не смеў такія адказы пісаць. Пробачце, справа в тым, што мы уходзім у выканкам і в іншыя структуры, і ў нас сустракаецца явно недоведение вот этого закона, про який вы сказали, потому что они с нами тоже не хочут размовлять по-белорусски. И они, как